Усім прывітанне. Сёння пятніца, 7 лютага, і мы сёння едзем у Гановер на шопінг і вырашылі ўзяць вас з сабой у нашу такую невялікую вандроўку. Паглядзіце, якія прыгожыя у нас кветачкі стаяць на вакне. Дарэчы, у Германіі вельмі танныя кветкі, таму што побач Галандыя это радзіма кветачак, асабліва тюльпанаў. Вось, і тут можна іх таксама вельмі танна набыць. Сёння у нас надвор'е крыху пасмурнае, сонейка няма, але наш горад і так нас вельмі добра радуе сонейкам. За ўвесь тыдзень, напэўна, толькі вось 2 было такіх дня, і заўтра ўжо абяцаюць сонца на бліжэйшы тыдзень. Вось, так што яшчэ паспеем нарадавацца. Я сёння нешта падумала, што чамусьці я на гэтым канале дзялюся толькі вандроўкамі і чымсьці такім, цікавым, а пра сваё жыццё паўсядзённае амаль не расказваю. І вось нешта хочацца змяніць і больш паказваць такога паўсядзённага жыцця, таму што асабліва зараз у нас амаль кожны дзень, некалькі разоў на дзень адбываюцца нейкія падзеі. Мы зараз знаходзімся ў пошуках жылля, ў пошуках доўгатэрміновай арэнды. У нас ёсць прагляды кватэр, мы дагэтуль вывучаем наш горад, вывучаем суседнія вёскі, гарады, вось. І мне вельмі хочацца гэтым дзяліцца, гэта карысна як для мяне, і, магчыма, будзе цікава камусьці з вас. Таму вырашыла запісваць відэа часцей, магчыма, некалькі разоў на тыдзень, як будзе атрымоўвацца, і проста паказваць сваё жыццё такім, якое яно ёсць. Магчыма, паказваць, што я гатую, што мы робім кожны дзень. Вось, і, магчыма, гэта будзе цікава. У Германіі таксама стварылі сабе куточак Беларусі. У 2 валізкі, якія мы ўзялі, я яшчэ у апошні момант паклала вось гэтую досачку з цытаты Караткевіча. І вось такі каляндар Дзіма калісьці дараваў мне на нейкае свята. Вось, і ведаеце, вельмі прыемна на гэта глядзець, як быццам бы сапраўды штосьці такое з дома. А гэтая кветачка ўжо была тут. Дарэчы, пакажу вам наш дворык. Вось там самыя верхнія окны. Вось гэтыя 2, 3 і вось гэтыя. Мы там жывем. Вось, у нас тут ёсць унутраны такі дворык, тут такая утульная бібліятэка, вельмі прыгожая. І вось такі вось дворык. Это мы бачым з акна. Тут яшчэ 2 крамкі унізе. А тут летом, напэўна, увогуле вельмі утульна. І зараз ужо мы бачым, што ў добрае надвор'е сядзяць людзі вось тут, размаўляюць, адпачываюць. Вось, канешне, жыллё вельмі ў добрым знаходзіцца месцы. І не хочацца адсюль з'язджаць, але трэба шукаць штосьці ўжо на доўгі тэрмін. Вось тут уваход у нашы апартаменты. А тут, дарэчы, наша нават прозвішча, тому што, хто ведае, у Германіі пошту прыносяць часта, і вось наша прозвішча Пашкевіч. Яшчэ мне вось падабаецца тут кіоск. Тут можна там купіць газеты розныя, кніжкі, часопісы. І вось так ідзеш, можаш выбраць штосьці. Вось. Канешне, ўсё на нямецкай мове. І тут розная прэса, таксама нямецкая. І вось адразу ўжо выходзіш на вуліцу, адну з галоўных у старым горадзе. Дарэчы, вось у гэтай бакарайка это называецца. Мы часто берем нейкія булачкі, хлеб, ці штосьці такое смачное. Вось, ўсё, ўжо ідзем на прыпынак і паедзем на вакзал, каб ужо адтуль паехаць у Гановер на цягніку. У Германіі можна набыць вось такі Deutschland-Ticket, называецца. І гэта дае табе права ездзіць на ўсіх відах транспарта, і цягнікі, і аўтобусы, і метро, і абсолютно ўсё, правда? І ты, атрымліваецца, набываеш яго 1 раз у месяц, ён каштуе 58 евро. Вось, ты проста паказваеш гэта, калі заходзіш у аўтобус ці там у цягнік, кіроўцу ці кандуктару, вось, і спакойненька сабе едзеш. По-моему, вельмі зручна. Мы спазніліся на цягнік, літаральна на 2 хвіліны, і зараз трэба будзе пачакаць 10 паўгадзінкі, 25 хвілін, так мы вырашылі крыху прагуляцца каля вакзала.
А ось тут з вокзалу така пряма дорога. Ось там вокзал. Там і автовокзал, і чыгуночный вокзал. Ось, а тут така дорожка з такими домиками пообапал. Ось. Але ось, наприклад, каля вокзалу ми ніяк жыллё не разглядаем, амаль не адгукаемся на такія аб'явы, тому што мне падаецца, што гэта можа не вельмі бяспечна, можа не вельмі комфортна тут жыць, заўсёды шмат людзей, заўсёды нейкае такое, ведаеце, заўсёды нейкі движ адбываецца, таму не лепшае як бы месца для жыцця, але вось так пашпацыраваць цікава. Такая прыгоженькая даволі вуліца. Крыху завярнулі на суседнюю вулачку. Таксама такая миленькая, разнакаляровыя домікі. І просто паглядзіце, як зелена. Такое адчуванне, што тут не зіма, да, а нейкая вясна ці штосьці такое. Ось, вельмі шмат зелені. І на некаторых, ну тут няма, але на некаторых ужо гэтыя почки появіліся, да? Ось. Колір кльовий. Да, да, пригожий вельмі. Ось, все, пойдем на техніку, а то зараз на гэтай спазнімся. Все, мы уже на вокзале. Все, уже хутка цягнік. Все, мы уже сели. Зараз сколько нам ехать прикладная? 50 хвилин? 40. 40 хвилин, и мы будем на месте. Уже сустренимся у Ганновера. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. Все, приехали мы у Ганновер. Холодно. Ветер таки моцны. Але тут усе необходные нам крамы знаходзяцца літаральна каля вокзала, тому мы худенько тут походим по крамах и поедем додому. Ось, конечно, по параўнанні з Гамельном нашим людей тут вельмі шмат. Вельмі непривычно за гэты час ужо. Мы столько людей давно не бачили. Короче, вось сколько людей. Вось. Ну і ўсе крамы тут знаходзяцца таксама. Тут некалькі гандлёвых цэнтраў, тут адзін, там таксама. Вось. Ну і ўсё, мы зараз по ўсіх крамках пробяжымся. Вось вокзал. І вот такая гандлёвая вуліца. Ну і ўсё. І поедем додому. У наш маленечкі горад. О! Это Ганновер? Ну так. А ну так, вон ратуша гэта. Самая такая знакомитый будинок города. Ось я собі шукаю таку як дубльоночку. Знайшла у Манго. У нас у городі нема ні Зари, ні Манго. Я вже все обходила. Ось. Тому, коротше, ось так. Ну, пригожа реч. Але я боюся, що вже на лютий, на сакавік буде доволі спекотно у ёй. Не ведаю. Зараз ще куди-небудь сходим. Будем нешта думать. А так мне подобається. У меня подобное было, але пришлось покинуть у Мінську, тому що все з собою не завезеш. Зайшли в краму Лего. Просто поглядіться, колькі всього, колькі різних конструкторів. Колись у дитинстві вельми любила збирати. А тут прямо ось поглядіться з Гаррі Поттером, і з різними диснеївськими принцесами. Ось. Прихожость. Тут целый Хогвартс. Тут Хогсмит. Класс. Ты так сам что-нибудь позбирал? А тут ничего не маю. А тут ось можна просто, ну, поспробовать, позбирать с деталек что-нибудь самим. Классно. То есть здесь мне можно просто целый день тут провести. Короче, идем. И Дима кажет, что это Big City Life. Ну, правда, я будто бы у Нью-Йорку, да? Нижнесаксонский Нью-Йорк. Да, да. Ну, прикольно. Такая булочка.
за весь час, что мы живем в Германии. Мы 4-й раз у Ганновера. 2 разы мы приезжали за покупками вечером. Ось 3-й раз ездили з нашими сябрами, яких ми тут зустріли, знайшли. Так само так поглядели город. Ну і ось сьогодні приїхали. Ось, магчыма, яшчэ калі будзе настрой, то сходим у стары город, да? Да. Поглядзець. Там таксама прыгоженька, такі невялічкі гістарычны куточак города. Карацей, я з вами вітаюся ўжо в новым образе. Я сабе набыла ось такое паліто і вось такі шалік да яго замест шапкі. Ось. Мне вельмі утульна і цёпленька. Вось, бо самі разумееце, калі ты з'язджаеш з 2 валізкамі, уся твоя адзежа застаецца дома. Вось, ну і крыху мне гэта надакучыла, і я вырашыла крыху штосьці новае набыць. Вось, ужо сцямнела, вось так цёмненька, але мы хочам яшчэ схадзіць у Альштадт, стары горад, паглядзець. Мы ўжо там былі, але хочацца яшчэ раз схадзіць, тым больш вечарам, мне падаецца, там будзе атмасферна, будуць гарэць ліхтарыкі. Вось. Вось гэта старая ратуша, будынак старой ратушы, таксама такі вельмі прыгожы. А вось тут такі дворык. Магчыма, тут была калядная ярмарка. Ой, чуеш, арган гуляе. Ну, можем зайсці. Ветер, конечно, просто сумасшедший. Падаецца, так не холодно, да? Але такі ветер моцны. Карацей, хочам зайсці. Вось такая уходная група. Вось, і там уже ідзе нейкая служба. Ці штосьці такое. Я думаю, что не трэба нам ісці. А яно і зачынена. Все, уже пришли в старый город. Тут, конечно, прихожость. Такие разные кавярні, кафешки. Ось такие пригожие тут домы. З 4-го раза, але мне сподобався Ганновер. Тому що у перші рази, ну, ніяк я його так не розгляділа. І мені подавався ніким небезпечним. Ось, а зараз він мені вельми подобається. Ну, принаймні, центр такий хороший. Ось, поглядите, тут різні такі вулочки. І вельми пригожі будинки. Треба ще приїхати сюди у добре надвор'я, днем, каб усё уже добре поглядіти. А це некий, до речі, історичний музей Ганновера. Ось ми ще підійшли до води, тут протікає река. Ось там бачно купол нової ратуші, вельми пригожий будинок. І, до речі, зараз уставлю відео, яке я знімала, ну, кілька тижнів тому, коли ми їздили у Ганновер шпацирувати. Ось. Там так само вельми пригоже атрымалася. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. Ми, до речі, коли переїжджали, вибирали, у якому городі нам жити, розглядали Ганновер і наш Хамель, у яким вирішили все ж таки у виніку жити. Ось. Дима хотел больше у Ганновер, потому что это великий город, тут больше магчимостей и все такое, а я больше хотела у маленький город, потому что, ну, я не ведаю, мне подается, что там неяк больше спокойно, и когда ты переезжаешь в новую Украину для адаптации, для того, как увогуле принять то, что ты переехал, лепш гэта рабіць у маленькім горадзе, тым больш наш, я яго вельмі люблю, ён вельмі прыгожы, ён такі утульны, казачны, таму я рада, што мы переехалі у Хамель, і ну і Ганновер ад нас нікуды не дзеўся, ён знаходзіцца ў 40 хвілінах езды на цягніку, вось, таму можна сюды прыязджаць і шпацыраваць, вось, хоць кожны дзень. Глядзіце, якая прыгажосць, гэта сцены замка, напэўна, вельмі старыя, вельмі прыгожа ўсё выглядае, тут нейкая кавярня, людзі шпацыруюць. Ну, карацей, вельмі добры вечар атрымаўся. Падаецца, проста з'ездзілі, да, за рэчамі на шопінг, але і вандроўку здзейснілі. Вось, прыгажосць. Вось крыху больш бачна ратуша адсюль.
Ну, від, конечно, класний. На жаль, у дорогі разрадзіўся тэлефон, таму не паспела засняць канцоўку влога. Раблю гэта ўжо дома. Дзякую вам вялікі, што былі з намі ў гэты дзень. Вось, і да новых сустрэч.